Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, и где она может быть? Ой, быццам скрозь землю провалилась. Да что ж это за день такий? Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання Топа. Ой, а я нават не повітаўся з гледачамі. Добрый вечер. Але на самой справе ніякі ён не добрый. Топочко, а чому ти не у гуморі? Вечір же на самой справі цудовий. У мяне з самага ранку ўсё з лап валіцца, усё знікае і ўсё мне замінае. Нішто сабе. Пачаў апранацца. Гузік на кашулі адарваўся. Пачаў маляваць, а ловак адразу зламаўся. У маім любімым верталёціку і тое батарэйка села. Ой, вось дык справы. Нешта непрыемнае з табой адбываецца. Ой, не тое слово. Вось зараз я шукаў любімую машынку, каб пагуляць. А яе нідзе няма. Топа, твае цацкі ніхто без дазволу не бярэ. А сёння хтосьці ўзяў. Нешта незвычайнае адбываецца. Быццам чарадзейства. А гэта ты трапна прымеціла. Тут без чарадзейства не абышлося. Ой, Ой, яшчэ і лапу пабіў. Топачка, асцярожней, калі ласка. Ды ад мяне нічога не залежыць. Гэта ўсё чарадзейства. Так, хто у нас за чарадзейства адказвае? Надзейка чарадзейка. Вось, гэта яе лап. Ой, дакладней, яе рук і чарпака справа. Не-не-не, Топа, быць такога не можа. Яшчэ як можа? Ты бачыш, што са мной адбываецца? Яй-яй-яй-яй-яй-яй, усё падае і знікае. Сапраўды, быццам усе рэчы баяцца тваіх лап. Мае лапы зачаравалі. Так, трэба хуценька сустрэцца з Надзейкай і высветліць, навошта яна мае лапы зачаравала. Так і зрабі, Топачка. Янка, а твае лапы не зачараваныя? Здаецца, не. А ты добра ўспомні. У цябе сёння нічога не адрывалася, не ламалася, не гублялася? Так, дай падумаць. Ну? Не, у мяне ўсё ў парадку. Сукенкі ў шафе, лялькі спяць у сваіх ложках, кніжкі стаяць на палічцы. Атрымліваецца, Надзейка толькі мяне зачаравала? Я высветлю, у чым... Не, прычына. Добрый вечер, гуделки-гляделки мои любые. О, прывітанне. Надзейка, Так. адкажы, навошта ты мяне зачаравала? Топа, я? Тебе? Зачаровала? Зачаравала. А ты ничего не блытаешь? Не блытаю. Адказвай, што з маімі лапамі зрабілася, а? Сябры, вы гэта чулі? Надзеечка, Топа вельмі злосны на цябе. Так, мои маленькие, рассказывайте, что у вас тут здарылася. И причем я дала б Топы. Топа, нейкая памылка атрымалася. Мне здаецца, Надзейка ні пры чым. Гэта табе толькі так здаецца. Так, я слухаю. Кто пачне говорить? Давай я.
слухаю уважліва. Топа з самого ранку не розуміє, що з ним відбувається. За що не возьметься, все псується, ламається, одривається, губляється. Так. Гузик одорвался, батарейка в вертолете села, машинка любимая сгубилася. О, и все звалилося. Так, але при чим тут я? Пакуль не розумію. Як при чим? Ми лічимо, що лапи топи зачарували. А у кого чародейный чарбак есть? И кто ведает чародейные словы, а? Отрымливается, твой чародейный чарпак вось такой наробил. О, А докладней ты, Надеечка. ах так? Тады давайте разбирацца. Шчыра кажучы, я вельмі раззлавалася, калі вы сталі мяне вінаваціць. Але я ўсё ж таки вам растлумачу. Ой, А вінаваціць, Топачка, ты павінен сябе. бе-бе-бе. Это яшчэ чаму? Таму што лапы зачараваў ты сам. А, як гэта? Я до чародейнага чарпака нават не дакрануўся. А чарпак, Топачка, тут ні пры чым, бо твае лапы зачараваў твой настрой. О, хіба так може бути? Вядома. Вось, Топачка, ты ўзгадай, у якім настроі ты сёння прачнуўся. А, гэта я памятаю. У дрэнным. Таму што я не падрыхтаваўся да заняткаў, не вывучыў верш і не зрабіў малюнак. А, гэта з-за таго, што учора ты загуляўся ў двары. Ну так, і раніцай я придумываў, што буду гаварыць настаўніцы, якая спытаецца, чаму я не падрыхтаваўся. Топа, але настаўніца бачыла, як ты гуляў у двары і нават не збіраўся рыхтавацца да заняткаў. Гэта мяне вельмі засмуціла. Таму я пачаў вучыць верш, але рыфмы ў галаве не затрымліваліся. Тады я пачаў маляваць. І гэта ж трэба. Адразу аловак зламаўся. Ага, ты ўсё кінуў і стаў апранацца. А тут яшчэ і гузік адарваўся. А потым як пачало ўсё падаць, ламацца. Ой! Ой, Топачка, у дрэнным настроі нельга распачынаць ні адну справу. Нічога не атрымаецца. Да таго ты яшчэ і спяшаўся. Ай. А памятаеце, хто спяшаецца, той можа ўсіх насмяшыць. Спачатку настройся на справу, а потым ужо яе распачынай. Значыць, з-за дрэннага настрою у Топы і пачало ўсё псавацца. Менавіта так, Яначка. А Топа падумаў, што яго лапы зачаравалі, а на самой справе ён сам сябе зачараваў. Значыць, чарпак ні ў чым не вінаваты. Гузік адарваўся, таму што ты спяшаўся. Батарэйкі селі, таму што ты доўга з верталёцікам гуляў. Ой, Топачка, твой настрой перадаўся ўсяму, што было побач. А калі ты настроішся на добры лад, то бачыш, як твае лапы расчаруюцца. Батарэйкі можна замяніць, аловак завастрыць, а верш вывучыць. Зразумела. Прабач, Надеечка, што я цябе вінаваціў. Топа, давай, хутенька настройвайся на добры лад. А давайте зараз мультфільм паглядзім. Ён нас усіх настроіць на цудоўны лад. Ой, давай. Настрой у мяне цудоўны. Я паспеў і алоўкі завастрыць, і машынку сваю знайсці. Яна стаяла амаль перад носам. Вось бачыш, Топачка, як добры настрой дапамог табе ва ўсім. А зараз час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжем у ложачкі на мяккія падушачкі пад цеплыя коўдрачкі. Прыемных сноў. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий.
Замокая мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.